На аднаўленне буслоўскага касцёлу пасля пажару беларусы сабралі больш за 440 тысяч рублёў. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, у эфіры «Аб'ектыў». З вами Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Загадкавая смерць у вязніцы. Ці даведаемся праўду? Это подтверждение того, что режим Лукашенко никого не жалеет. Если это было не прямое убийство, то, по крайней мере, это его заключение являлось тем катализатором его смерти. Улады ціснуць на незалежныя медыі. Беларусы падтрымліваюць журналістаў. Силовые ведомства адчулі сваю безмежную свае магчымасці, і яны ціснуць на наших калегаў. Як на бягу уратаваць прыроду. Это наш город, мы здесь живем, и очень приятно, когда вокруг все красивое, чистое. Пачынаем з сумнай навіной. Вітольд Ашурак памёр за кратамі праз спыненне сэрца. Жыццё палітвязня раптоўна абарвалася ў шклоўскай калоніі. 5 гадоў турмы за ўдзел у пратэстах ён атрымаў у студзені. Спачуванні блізкім Вітольда Ашурка выказала прадстаўніцтва еўразвязу. Акцыі памяці адбыліся ва ўкраіне, Літве і Польшчы. Працягне Ігар Станкевіч. Аб смерці Вітольда Ашурка ў шклоўскай папраўчай калоніі сваякам паведамілі ў пятніцу вечарам. Даведацца падрабязнасцяў не ўдалося. До понеделька не будет, потому что суббота, неделя – это ж выходные. А уже с понеделька мы будем обзванивать школьскую тюрьму. Мы районы там скажут, уже комитет на Нелёвске. Будем добиваться хоть некой информации. Ну, это ж, какая это информация, что он помер открыт. И что далее? Вітольд Ашурак ніколі не скардзіўся на сэрца, кажуць блізкія сябры. Але паводле жонкі актывіста у яго быў трамбафлебіт, які мог стацца прычынай спынення сэрца. Хачу, каб вельмі хутка і вельмі прынцыпова было зроблена тое расследаванне, якое зараз распачалося па Вітольдзе, і я хачу даведацца, што стала прычынай ягонай смерці. Незалежных расследаванняў не будзе, пастанавіла сямейная рада. Сегодня был семейный совет, и мать заборонила нам робить некие там незалежные доследования. Сказала, что привезли до хаты, и все. Было сказано категорично. Навіна аб смерці актывіста імгненна абляцела інтэрнэт. Каля беларускай амбасады ў Вільні яшчэ ўвечары з'явіліся знічкі. Партрэт Вітольда побач са здымкамі Геннадзя Шутава, Александра Тарайкоўскага, Романа Бандарэнкі ды зніклых палітыкаў. Спачуванні сям'і і блізкім выказалі прадстаўніцтва еўразвязу і амбасадарка ЗША Джулі Фішер. Сёння акцыі памяці адбыліся ў Літве, Украіне ды Польшчы. Если это было не прямое убийство, то, по крайней мере, это его заключение являлось тем катализатором его смерти и первой причиной. Смерть Вітольда Ашурака – гэта забойство. Мы патрабуем расследавання абставінаў ягонай смерці. У нашай народнай амбасадзе тут у Літве вельмі шмат палітычных уцікачоў, якія былі за кратамі, і мы ведаем, як цяжка атрымаць медычную дапамогу у такіх умовах. Атрымаць медычную дапамогу за кратамі і раней было цяжка. Цяпер жа стаўленне да палітзняволеных толькі пагоршылася, адзначае былы палітвязень Михаил Жамчужны. Остановка сердца может быть, конечно, при условиях современного содержания осужденных, потому что там жесточайший режим, очень сильные психологические, моральные нагрузки, повышается давление, естественно, это, как эта болезнь называется, когда высокое давление, гипертония, да, гипертензия они ее называют. Это и кровоизлияние в мозг, и, естественно, сердце, клапана не выдерживают. Вітольд Ашурак, жыхар Бярозаўкі, прыйшоў у палітыку пасля плошчы 2010 году, адседзеўшы тады свае першыя сотні. Ён увайшоў у партыю БНФ, быў каардынатарам руху за свабоду, балатаваўся ў мясцовыя дэпутаты і парламент. Разам з паплечнікамі ушаноўваў месцы пахавання паўстанцаў Кастуся Каліноўскага. Летась актывіста затрымлівалі некалькі разоў. За кратамі Вітольд сустрэў свае 50-годдзе. Пасля вызвалення ізноў арышт. На волю ён ужо не выйшаў. 18 студзеня суддзя Максім Філатаў абвінаваціў актывіста ў арганізацыі і падрыхтоўцы дзеянняў, якія нібыта парушалі грамадскі парадак і ў гвалце альбо пагрозе гвалту ў дачыненні да сілавікоў.
Прысуд 5 гадоў пазбаўлення волі. Адміністрацыя загадала мець жоўтыя біркі на адзенні палітычных, пісаў Вітольд з калоніі. Ён быў упэўнены, што ўжо ў 21 годзе выйдзе на волю. Апошнія 2 тыдні лістоў ад Вітольда не было. Будем спадзявацца, што Вітольд на небе там зараз націсне тыя патрэбныя рычажкі, чтобы это ўсё скончылася. Бо я веру, што ён трапіў просто наўпрост на неба. Такія людзі просто не могуць трапіць у іншае месца. Ігор Станкевіч, Белсат. У Полацку знайшлі мёртвым начальніка мясцовага ізалятару часовага ўтрымання. Паводле папярэдняй інфармацыі, гэта быў суіцыд. Звесткі пацвердзілі ў дзяжурнай службе полацкага РАУС. Як паведамляе Белта, 36-гадовы працаўнік міліцыі ў дзень смерці не выйшаў на працу, бо меў праблемы са здароўем. Пра памерлага вядома, што на пасадзе прабыў вельмі кароткі час. Да гэтага служыў ва ўнутраных войсках. Ён нарадзенец Полацку, у яго засталіся 2 сыноў. Учора паведамілі пра знойдзенага павешаным у Берасці палкоўніка міліцыі ў адстаўцы. Пагроза яшчэ большых рэпрэсіяў навісла над журналістамі незалежнымі ў Беларусі. Сайт Тутбай па-ранейшаму недасяжны. Міністэрства інфармацыі заявіла, што гэта не іх кампетэнцыя, а тым часам заблакавала расійскі сайт sports.ru, нібы за парушэнне заканадаўства аб азартных гульнях. Адзін з яго заснавальнікаў асуджаў гвалт у Беларусі, праціск на медыі і падтрыманне журналістаў з-за мяжы, распавядзе Дыяна Радкевіч. Агулам за кратамі 29 прадстаўнікоў медыяў. З іх 13 фігурантаў справы Тутбай. У аўторак да журналістаў і рэдактараў ды-офіс парталу прыйшлі сілавікі. Распачатая крымінальная справа нібы за ўхіленне ад выплаты падаткаў. Застаюцца за кратамі нашыя журналісткі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева, асуджаныя на 2 гады няволі. Адмысловая спавяшчальніца ААН у пытаннях правоў чалавека ў Беларусі Анаіс Марэн паведаміла Белсату, што апошнія некалькі тыдняў арганізацыя асабліва занепакоеная ціскам на журналістаў. На практике, мне кажется, что не на уровне ООН, как срочно найти опору влияния, чтобы давить на правительство, чтобы он защитил прав журналистов и право на свободу слова. Але гэта дапамагае трымаць праблемы Беларусі ў парадку дня ўсяго свету. Пакуль што гэта ўсё, што можа зрабіць Еўропа, а ціснуць на калегаў працягваюць ўсё роўна. Гэтак учора сілавікі ўварваліся ў студыю, дзе здымаецца праграма «Кожны з нас». Яна выходзіць на Белсаце. Силовые ведомства адчулі сваю безмежную там свае магчымасці, і яны ціснуць на нашых калегаў пры затрыманнях у судах, напрыклад. Нават пры наяўнасці адваката ў судзе ніяк не рэагуюць на нашы довады, а прыслухоўваюцца толькі для сведкаў невядомых міліцыянтаў у масках. І таму нам цяпер вельмі складана бараніць нашых калегаў. Салідарнасць журналістам Беларусі выказалі беларусы замежжа. Адбыўся мітынг і ў Вільні. Со свободы слова начинается все. А когда у нас политзаключенные начинают в тюрьмах умирать, это уже последнее дно, которое может быть пробито. Без свободы слова мы не будем иметь истинную картину. То, что преподается там и показывается, демонстрируется по белорусскому телевидению, то это просто иллюзия, перформанс. Каждый день практически хожу на акции, потому что это единственная возможность нам здесь стоять за белорусов. То, что они не могут делать сейчас внутри Беларуси. Пра тое, як яшчэ беларусы замежжа спрабуюць дапамагчы незалежным журналістам у Беларусі, мы таксама спыталі на акцыі салідарнасці, але ў Варшаве. Перевожу, конечно же, деньги в фонды. Уже давно, не только в связи с недавними событиями Тутбая. То есть любыми распространяю информацию, подписываюсь на их инстаграмы, телеграм-каналы. Писать тим, хто зараз сидить за кратами, бо письма – це вельми важне для їх, бо це як глоток інформації, що про їх не забили. Адсюль вельмі складана якія-то рэальныя канкрэтныя рэчы рабіць, але ж прымаць удзел у гэтых акцыях, маральна падтрымаць. Па-другое, гэта, канешне, па магчымасці хтосьці фінансавыя, якія пералікі робіць. У Беларусі ж гэткая падзея немагчымая. У Менску учора за спробу выказаць салідарнасць 15 сотняў атрымала Тацяна Нямкевіч. У пакунку дзяўчыны папросту быў плакат з лагатыпам Тутбай. Дыяна Радкевіч, Белсат.
У Мінск вярнуўся эка-маркет «Пастэрнак». Фестываль экалагічнага ладу жыцця ў гэтыя выходныя адбываецца на вуліцы Кастрычніцкай. Што паглядзець і пакаштаваць, даведалася Александра Дорская. Эка-маркет «Пастэрнак», інфапартнёрам якога выступіў наш тэлеканал, вярнуўся пасля перапынку ў год з разнастайнымі эка-актыўнасцямі. Чайная цырымонія, йога, лекцыі, канцэрты і дакументальнае кіно. Усё, каб прабавіць час з карысцю для сябе ды навакольнага асяроддзя. Для людей этот день был как психотерапия, возможность провести этот день так, чтобы себя внутри наполнить и какие-то сформировать, возможно, новые привычки, узнать что-то новое о жизни, может быть, вообще узнать, как сделать свой дом экологичным, без химии, вот, как сортировать отходы, чтобы это было не сложно. Ну, то есть и все это через игру, через интересные активности. Але найчасцей на маркет прыходзяць па набыткі. Тут фермерскія прадукты з усёй Беларусі, гэндмейд, касметыка і эка-ежа. Напрыклад, вегетарыянскія бургеры, якія не проста адрозняць ад бургераў звычайных. Я тут сегодня представляю мед с нашей пасеки. И это нават не мед, это крем-мед, бо уже мед весь распраданы. І крем-мед – гэта даволі новый прадукт, цікавы на рынке, зараз вельмі папулярны. Гэта той же самый мед, але яго механічна так апрацоўваюць, размельчаюць, і ён становіцца як крем, вельмі мягкий. У нас больше 30 видов зелени мы растим на ферме. У нас вертикальная ферма прямо в центре города. Самые популярные нынче рослины – это у нас горошек и подсолнух. Это еда будущего. Это очень супер полезно, это очень вкусно, это вся сила целого растения в одном росточке. Заўтра ў праграме шмат майстар-класаў, на якіх можна атрымаць новы досвед. Сваімі рукамі сплесці торбу авоську, навучыцца гатаваць веганскі йогурт, маляваць карціны какосавым малаком, разняволіцца з дапамогаю спеваў або паслухаць музыку, што ствараецца тут і цяпер імправізацыйным аркестрам. Апроч таго, на маркет запрашаюць з кветкамі. Іх можна абмяняць на іншыя або забраць упадабаную расліну бясплатна. Александра Дорская, Белсат. Прыносіць карысць не толькі свайму здароўю, але і навакольнаму асяроддзю. Міжнародная ініцыятыва ў зборы смецця, якая называецца «Плёгінг», імкліва пашыраецца па свеце. Дайшла яна і да Беларусі. Сутнасць наступная. Удзельнікі падчас забегу збіраюць у мяхі смецце. Гэтак сёння ў Гомлі плёгеры адсартавалі больш за 300 кілаграмаў адкідаў. Маршрут состоит где-то 3-3,5 километра. За час-полтора мы пробегаем. У нас есть контрольные точки, на которых мы ссыпаем мусор, сортируем сразу же на стекло, металл, пластик и общий мусор. И этот мусор потом вывозится силами органов власти. Хочу помочь городу, хочу помочь убрать сквер. Это наш город, мы здесь живем, и очень приятно, когда вокруг все красивое, чистое. Здесь победителей и проигравших нет. Сама идея – это очистить окружающую среду от мусора. Данное мероприятие поспособствует культурному процветанию города. И вообще, это очень-очень здорово, это уровень. Приходите, ребят. І гэта ўсе навіны ў нашым выданні. Праз момант вас чакае сатырычная праграма «Вечаровы шпіль» з Алесем Карніенкам. Сёння даведаецеся, у каго з губернатараў знайшлі вышыванку. Прыемнага прагляду і заставайцеся з Белсатам.